Вялізны штраф вядомай актывістцы Ніне Багінскай. Ажно 50 базавых велічыняў, гэта 2000 рублёў. Абсурдная падстава – значак з выявай нацыянальнага сцяга, які быў на вопратцы Багінскай. Быў і яшчэ больш абсурдны артыкул за несанкцыянаваны пікет, а гэтак званы суддзя Александр Супічэнка у сваёй пастанове напісаў: значак белага колеру з выявай белага і чырвонага колеру падлягае знішчэнню. Такія часы, калі суддзі-злачынцы, а імі названыя злачынцы – героі. Вітаю у аб'ектыве, Сергей Падсасонны. Далей выданне. Раптоўны эканамічны рост ВУП за першы квартал вырас больш за 4%. Разбіраемся ў лічбах і што ад гэтага нам, беларусам. Яны таргуюць вкрадзеным, яны таргуюць тым, што укралі ў грамадзян Беларусі. Межы зачыняюцца, чэргі павялічваюцца. Спраўджваем інфармацыю пра закрыццё яшчэ аднаго памежнага пераходу з Літвой у траўні. Беларусь нельзя трактовать как безопасную или как какой-то рядовой сосед, которому можно навещать. Ды ліпавая касманаўтка Марына Васілеўская, касмічная турыстка, якую Лукашенко зрабіў героем Беларусі, новыя дакументы Роскосмосу. Этого же человека из-за ее популярности в космической сфере можно будет потом посадить в какое-то кресло в каком-нибудь парламенте, чтобы она исполняла роль пешки. Прапаганда не можа нахваліцца і нарадвацца. Белстат рапартаваў пра рост беларускай эканомікі больш чым на 4% ў першым квартале года. Гэта нават апераджае планаванае ўрадам чаканне. Статыстыкі цвердзяць, што павысілася вытворчасць працы, але ж ведаем, што галоўным чыннікам поспеху мелася б быць выручка ад продажаў. А вось інфармацыю пра іх аб'ём дзяржава ўсцяж хавае. Паказнікі растуць, ці гэта азначае якасны рост жыцця беларусаў? Юлія Тяльпук. На 4,1% вырас галоўны паказнік росту нацыянальнай эканомікі валавы ўнутраны прадукт. Звесткі за студзень-сакавік апублікаваў Белстат. У параўнанні з першым кварталам 2023 года эканоміка вырасла больш чым на 12%. Паводле незалежных эканамістаў, рост здаецца значным на фоне леташняга падзення ВУП у гэты перыяд. Доктар Яраслаў Кот дадае: Падтрымваюць яны шматлікія прадпрыемствы, якія фармальна генеруюць шмат прадукцыі, як трактары беларускія. Нешта там зарабілі і выглядае ўсё цікава. Але ж гэтае прадпрыемства, яны існуюць толькі як такое месца для атрымвання грошаў, адмывання грошаў з другіх краінаў. Беларусь паказвае рост вытворчасці працы, але схавала статыстычныя звесткі аб аб'ёмах экспарту, каб не засвяціцца на абыходжанні санкцыяў. Урад прапануе верыць на слова ў поспехі прадпрыемстваў і плануе гадавы ВУП у аб'ёме 3,8%. Прагноз міжнароднага валютнага фонду больш сціплы, што ВУП Беларусі сёлета вырасце на 2,4%. Еўразійскі банк развіцця і даследніцкі цэнтр БРОК на пачатку года сыходзіліся, што эканоміка вырасце толькі на 2%. Ставится под сомнение возможность достижения опять тех же заветных 3,8 роста процента ВВП. И, скорее всего, действительно, это будет определенный рост, но в более таких скромных масштабах. Мінэканомікі напярэдадні справаздачылася. Традыцыйная прамысловасць складае палову росту эканомікі і забяспечвае асноўную частку экспарту. Прызнае, што дзеля паспяховай будучыні, аднак патрэбныя высокатэхналагічныя вытворчасці. Мы делать можем все. Усё, але ўжо не для ўсіх. Праблемы з экспартам у Еўропу ці праз яе, калію, драўніны і іншых тавараў не далі пажаданага палітычнага эфекту – вызвалення палітвязняў. Лукашэнкаўская эканоміка, аднак, стала залежнаю ад Расіі. Спрос хороший, очень хороший. Однозначно белорусские предприятия машиностроительные
практически все, от мала до велика, в той или иной мере, работают на интересы не то что России, а именно российской армии. Пытанне, як доўга гэта зможа прыносіць грошы. Аналітыкі МВФ лічаць, што ўжо ў наступнай пяцігодцы беларускую эканоміку чакае стагнацыя, рост у межах толькі 1%. Мы размаўляем про пиратскую державу. Як вы можете подлічыць некі прыход у піратскай дзяржаве? Вы не заўсёды гэта бачыце. Лукашенко задае эканоміцы курс на еўразійскі і кітайскі рынкі, каб праз іх выходзіць на рынок сусветны. І загадчык, і выканаўцы ведаюць, што гэта задачы не на 1 год. Юлія Цельпук, Белсат. Кіберпартызаны зладзілі атаку на гарадзенскі Азот. У сваім тэлеграм-канале хакеры патлумачылі прычыны. Кіраўніцтва прадпрыемства працягвае палітычныя рэпрэсіі супраць работнікаў, праводзіць карныя рэйды, заахвочвае даносіць. Кіберпартызаны зашыфравалі ўнутраную пошту горадня Азоту, а таксама дакументаабарот і сотні службовых камп'ютараў. Знішчылі бэкапы базаў звестак сервераў пошты. Узламалі сістэмы аховы і камераў назірання, парушылі працу кацельнага цэху. Народныя мсціўцы патрабуюць за аднаўленне звестак вызваліць усіх палітычных вязняў у горадні Азоту і яшчэ 75 палітзняволеных з найгоршым станам здароўя. Адміністрацыю прадпрыемства папярэдзілі, што наступным разам шкода будзе яшчэ большая. Упершыню у гісторыі Беларусь трапіць на саміт Вялікай Сямёркі. Святлана Ціханаўская запрошаная менавіта туды, а цяпер пра дыпламатыю намеры рэжыму. Намеснік міністра замежных справаў Яўген Шастакоў прыбыў у Пхеньян. Пра гэта паведаміла цэнтральнае тэлеграфнае агенцтва Паўночнай Карэі. Адметна, што афіцыйны Менск не анансаваў гэтага візіту, а яго мэты, склад лукашэнкаўскай дэлегацыі ды іншыя падрабязнасці невядомыя. У канцы сакавіка лукашэнкаўская партыя Беларусь абвясціла, што цалкам падтрымлівае таталітарны рэжым Кім Чен Ына і наладжвае кантакты з дыпламатычнай місіяй Паўночнай Карэі. Але афіцыйны Менск апошнім часам не казаў пра якую-кольвек супрацу з Пхеньянам. Рада еўразвязу заклікала Еўракамісію падрыхтаваць новыя санкцыі супраць Беларусі, Паўночная Карэя ды Ірану за падтрыманне Расіі ў вайне ва Ўкраіне. Чарговы замок на мяжы. Літва можа неўзабаве закрыць яшчэ адзін пераход з Беларуссю, паведамляюць расійскія медыі. Што азначае гэтае рашэнне для самой Літвы, наколькі яно верагоднае ды нязручнае для вандроўнікаў і працаўнікоў па абодва бакі мяжы. Ірына Дарафейчук. Выданне «Коммерсант» со спасылкой на дырэктара ў справе міжнародных транспартавых аперацый расійскай кампаніі FM Logistics Ярослава Белавусова паведамляе, што пункт пропуску Шальчыненка і Беняконі на мяжы Літвы і Беларусі могуць закрыць ужо ў траўні. Сократить количество погранпунктов, чтобы усилить там, где самая большая напряженность, где самые большие очереди и так далее. Так что я думаю, что этот подсчет делался раньше, он пересматривается также, и потому исключать то, что этот конкретный погранпункт не будет закрыт, нельзя. Про магчымасць закрытия перехода поведомлялось и ранее. Литовские политики обсуждают возможность закрыть и его. И, по примеру Польши, оставить только один работающий погранпереход с Беларусью. Предполагается, что им станет пункт Медининкай. Памежная служба Литвы на запад Белсаду про магчымае закрыццё перехода ў траўні не отказала. Калі пераход Шальчыненкай сапраўды зачыняць, то паміж Літвой і Беларусцю застанецца толькі адзін пункт пропуску – Медзінінкай, Каменны Лог, з найбольш прыстасаванай інфраструктурай. Пераходы Шумскас і Твярачус літоўскія ўлады закрылі летась у жніўні, у тым ліку праз размяшчэнне ў Беларусі наймітаў вагнераўцаў. Сёлета ў сакавіку закрылі яшчэ два – Лаворышкіс і Райгардас. Абгрунтавалі гэтае рашэнне нацыянальнаю бяспекаю і кантрабандаю з Беларусі. Як вядома, кантрабанда – крыніца фінансавання рэжыму ў Беларусі, бо яна падкантрольная Лукашэнку і ягонаму атачэнню. Для нас вельмі важна гэта спыніць. Закрыццё пунктаў дазволіць нам лепш кантраляваць ажыццяўленне санкцыяў.
Цяпер на мяжы з еўразвязам апроч 2 літоўскіх дзеяць 1 пункт пропуску на мяжы з Латвіяй. На польскай па адным для грузавога і для пасажырскага транспарту. Паводле памежнага камітэту Беларусі на 14-ю гадзіну выезду з Беларусі на дзейных пераходах чакалі амаль 2500 фураў, больш за 500 легкавікоў і 20 аўтобусаў. Кто-то пытался объехать колейку. Чэргі на дзейных пунктах увесь час растуць. Праезд аўтобусамі стаўся даражэйшы і даўжэйшы. Як праз стаянне транспарту ў чарзе, гэтак і праз змену маршрутаў. У стратах і перавознікі. Паводле выдання «Камерсант» у параўнанні з лютым тэрміны дастаўкі тавараў павялічыліся прыкладна на тыдзень, а тарыфы на 40-50%. Кошт месца для фуры ў чарзе на польскім баку, каб скараціць чаканне, вырас у 5 разоў. В першую чаргу подвышаются кошты гэтых самых перевозок, что, конечно, перекладается на кошты товаров у крамах для звычайных пакупнікоў, але гэта таксама яшчэ і мае іншы ўплыў. Тыя людзі, якія працуюць з гэтымі кіроўцамі гэтых цяжкавікоў, яны таксама зарабляюць больш, калі яны кудысьці едуць, чым калі яны проста стаяць на мяжы. Пры гэтым мэты, якія ставілі літоўскія ўлады, зачыняючы пераходы, дасягаюцца, мяркуе Віцес Юрконіс. Зменшылася плынь людзей праз мяжу і лепш кантралюецца перавоз тавараў. І хоць для некаторых грамадзянаў абедзвюх краінаў закрыццё пераходаў нязручнае, Беларусь застаецца небяспечнаю суседкаю. Такие аргументы только подкрепляют решение уменьшить список погранпунктов, чтобы просто не поощрять любых путешественников, туристов, покупателей, спекулянтов и так далее. Все категории, в принципе, теоретически под ударом, и белорусский режим этим может воспользоваться. Рэжым жа працягвае бясконцыя вучэнні, у тым ліку ля заходніх межаў. Не спыняюцца спробы мігрантаў перайсці мяжу з беларускага боку, а памежныя службы суседніх краінаў увесь час паведамляюць пра буйныя партыі злоўленай кантрабанды. Напярэдадні пра чарговую спробу правесці ў фуры цыгарэты паведамлялі польскія памежнікі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не могуць спыніцца і пакінуць у спакоі. Губазік прыдумаў новы спосаб завабліваць так званых беглых у Беларусь. Службоўцы спампавалі гісторыю імігранцкіх чатаў і пішуць беларусам замежжа. Паводле выдання «Мост» некалькі імігрантаў у Польшчы атрымалі паведамленні з акаунту «Прафілаксіка экстрэмізма Саветы» на аватарцы будынак Губазіку ў Менску. Адзін з эмігрантаў распавёў, што губазікавец звярнуўся да яго на імя па бацьку, а сам не назваўся. Паведаміў нібыта па-сяброўску, што ў Беларусі эмігранта ніхто не шукае, у базах сілавікоў яго няма. Так што можна вяртацца на радзіму. І толькі ў канцы кароткага ліставання ананім прызнаўся, што працуе на Губазік. Іншага ўцекача, наадварот, службоўцы спрабавалі запалохаць, маўляў, памрэш на чужыне. Дык лепей вяртайся. Праваабаронцы рэкамендуюць не ўдзельнічаць у падазроных камунікацыях, каб выпадкова не перадаць важных асабістых звестак лукашэнкаўскім спецслужбам. Тым часам Цэнтр беларускай салідарнасці даведаўся пра факты перадачы ў беларускую амбасаду асабістых звестак беларусаў, якія маюць дадатковую абарону ў Польшчы. ЦБС мяркуе, што такія інцыдэнты адзінкавыя. Яны адбыліся праз памылкі асобных чыноўнікаў. Адзін з выпадкаў, калі беларуска падавала дакументы на замену пасведчання кіроўцы. Яна мела паметку на правах сваіх кіроўцы і, адпаведна, дзяржаўны орган вырашыў, што трэба даведацца у беларускага боку, у адпаведнасці з правіламі, што гэта такое. Вось, але яны не ўлічылі тое, што чалавек мае дадатковую ахову тут у Польшы і што гэта нельга рабіць. Нас пачулі польскія партнёры, яны зацікаўлены ў тым, каб выправіць гэтую сітуацыю, каб не дапушчаць такіх памылак у будучыні. Ну і, канешне, мы раім людзям, калі раптам нешта падобнае здарылася, любая юрыдычная праблема, якая існуе ў людзей у Польшчы, яны заўсёды могуць напісаць у Цэнтр беларускай салідарнасці. І тэма касмічная. Толькі лукашэнкаўская касманаўтка ліпавая. Прапаганда бароніць Марыну Васілеўскую ды стварае ідэальны вобраз.
На слушны партрэт заваёўніцы космасу працуюць нават інтэрнэт-боты. Інакш і быць не можа. Лукашенко даў зорку героя Беларусі, маюць адліць Васілеўскую і ў помнік. Аднак незалежныя журналісты псуюць карцінку і адкрываюць новыя падрабязнасці біяграфіі, як аказалася, касмічнай турысткі Васілеўскай. І ўзнікаюць вельмі зямныя падрабязнасці. Ірына Юр'ева. Дорогие друзья, всем привет из Международной космической станции. Я Василевская Марина, первый белорусский космонавт. Але ж ці сапраўды касманаўтка? Прынамсі ў Роскосмасе, які зарганізаваў палёт беларускі на МКС, думаюць інакш. Выданне «Зеркало» звярнула ўвагу, што на сайце Цэнтру рыхтавання касманаўтаў дзяржаўнай карпорацыі Василевская значыцца як удзельніца касмічнага палёту. Если говорить конкретно про Василевскую, то она на сегодня, насколько я знаю, уже является космонавтом Беларуси, потому что Лукашенко как раз подписал соответствующий указ о статусе космонавтов Беларуси. И поэтому такое наименование вполне справедливо. И улыбка, и слезы Марины Василевской – это то, что все теперь оправдывает нашу жизнь, наше существование. Лукашэнкаўская прапаганда шмат кажа пра значнасць палёту Васілеўскай у космас і вельмі сціпла пра яе самую. Нарадзілася ў сям'і рабочых, скончыла школу і прафесійна займалася бальнымі танцамі. Некаторыя падрабязнасці агучыла выданне «Наша Ніва». Прынамсі, бацькі Васілеўскай працавалі дворнікамі ў Менску, абое мелі праблемы з законам. Те люди, те подростки, дети и так далее, которые увидят новость о первой белорусской космонавтке и захотят, и которые воодушевятся такой женщиной, они захотят, наверное, ознакомиться с ее биографией, если они увидят что-то там, что не подлежит, что не соответствует с линией партии, то, возможно, это вызовет вопросы. Поэтому нужно создать белый пушистый образ. Таксама журналісты высветлілі, што Марына Васілеўская паступіла на завочнае аддзяленне ў прыватны Менскі інавацыйны універсітэт. Цяпер гэтая ВНУ ў стадыі ліквідацыі. Ды і спецыяльнасць Васілеўскай, менеджер-эканаміст, ніяк не звязаная з космасам. Таму, адзначаюць эксперты, выбар кандыдатуры першай беларускай касманаўткі не больш як піар для рэжыму. Человек должен быть реально подготовленным, быть действительно из этой среды, который может потом действительно быть не просто живым олицетворением, скажем так, да, страны, которая послала человека в космос от своего имени, но также который мог бы и потом работать в этой отрасли как профессионал. Як бачым, схаваць няўгодныя факты з біяграфіі Марыны Васілеўскай не ўдалося. Таму абараняць правільны вобраз беларускай касманаўткі скіравалі ботаў. Бальшыня наракала на зайздрасць, але не толькі. Зайздроснікі, супакойцеся. Зайздрасць – дрэннае пачуццё. Малайчына дзяўчынка. А пры чым тут бацькі? Што за жаданне капацца ў бруднай бялізне? Не агучылі, значыць, не трэба вам пра гэта ведаць. Акрамя статусу касманаўткі, Марына Васілеўская атрымала ад Лукашэнкі званне Героя Беларусі ды ордэн Гагарына ад Пуціна. У перспектыве ў Менску усталююць і прысвечаную ёй скульптуру. А што чакае Васілеўскую далей? Лукашенко паабяцаў. Мы тебе не дадим зачерстветь, застыть, закостенеть. Тебе придется очень много работать. Я думаю, что ее в целом могут посадить просто в какое-то место в парламенте, чтобы она исполняла снова вот эту фиктивную какую-то роль, потому что это снова же подконтрольный человек абсолютно государству. Все, что у нее есть сейчас, ей дало государство. Хорошая пешка. А вось шансы зноў адправіцца на МКС у Марыны Васілеўскай мінімальныя, мяркуе Андрэй Калеснік. Бо хутчэй за ўсё такі палёт ужо не будзе бясплатны для рэжыму. Ірына Юр'ева, Белсат. А цяпер замежжа, прынамсі 17 асобаў загінулі і больш за 60 параненыя у выніку расійскага ўдару па цэнтры Чарнігава. У горадзе пашкоджаныя будынкі, аўты, сацыяльная і гарадская інфраструктура. У сувязі з атакай Владзімір Зеленскі чарговы раз заклікаў міжнародную супольнасць дапамагчы ўкраіне сродкамі супрацьпаветранай абароны. Пра іншыя падзеі ў свеце агляд міжнародных навінаў.
У ноч на 17 красавіка у акупаваным Крыме прагрымела некалькі выбухаў у раёне вайсковага аэрадрому Джанкой. На ім дыслакуюцца акупанцкія ударныя верталёты і пускавыя сістэмы ракетаў С-300 і С-400. Паводле тэлеграм-каналу «Крымскі ветер» на вайсковай базе маглі размяшчацца і склады з ракетамі «Цыркон». Таксама выданне піша са спасылку на дадзеныя спадарожнікавых здымкаў, што на аэрадроме зафіксавана 6 ачагоў пажару. Паводле адных крыніцаў удар ЗСУ нанеслі ракетамі «Атакамс», паводле іншых мадэрнізаванымі савецкімі ракетамі. Спецназ Грузіі жорстка здушыў пратэсты ў Тбілісі пасля таго, як ля будынку парламенту гэтай краіны сабраліся тысячы пратэстоўцаў супраць законапраекту аб замежных агентах. Супраць мірных мітынгоўцаў паліцыя скарыстала слезацечны газ і вадамёты. Паведамляецца пра дзясяткі затрыманых. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Заробішвілі падтрымала народ і заявіла, што ейная краіна не здасца. Сёння грузінскі парламент зацвердзіў у першым чытанні так званы закон аб агентах. Дакумент падтрымалі 83 дэпутаты. Супраць ніхто не галасаваў. Шэраг міжнародных партнёраў Грузіі заклікае Тбілісі адмовіцца ад зацверджання гэтага законапраекту. Расія пачала працэс вываду сваіх так званых міратворчых сілаў з тэрыторыі Нагорнага Карабаху. Пра гэта паведамляюць азербайджанскія СМІ. Гэтую ж інфармацыю пацвердзіў і прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў. Так званы міратворчы кантынгент Расіі быў часова размешчаны ў Карабаху ў 2020 годзе пасля трохбаковага пагаднення паміж Баку, Ереванам і Масквой. Верагодна, што гэтыя войскі Расіі могуць перакінуць для ўзмацнення акупацыйнай групы ва ўкраіне. Камітэт Сейму нацыянальнай бяспекі і абароны Літвы ухваліў прапанову абмежаваць колькасць паездак беларусаў на радзіму. У пастанове гаворыцца, што выдадзена беларусам і расейцам від на жыхарства анулююць у выпадку, калі асоба будзе наведваць радзіму часцей за адзін раз на 3 месяцы. Гэтая пастанова лічыцца кампраміснаю. Раней прапаноўвалася пазбаўляць беларусаў літоўскага ВНЖ у выпадку, калі яны ездзяць на радзіму часцей, чым раз на год. Цяпер гэтую папраўку мае разгледзець Сейм. Вясновымі паводкамі ў Расіі затапіла больш за 16 тысяч дамоў. І гэтая колькасць расце з кожнаю гадзінаю. Сёння ў кургане ўзровень ракі Табол перавысіў адзнаку 8,5 метра. У некаторых раёнах гораду вада дасягнула ўзроўню першых паверхаў. Мясцовыя ўлады заклікалі жыхароў тэрмінова эвакуявацца. Крытычная сітуацыя захоўваецца гэтак жа ў Томскай і Арэнбургскай вобласцях, Хабараўскім краі і Буратіі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. А цяпер Дубай і зусім не сонечны. Улева вецер, падтапленне ды калапс. Больш за гадавую норму ападкаў усяго за 12 гадзінаў. Аб'яднаныя Арабскія Эміраты – краіна з гарачым і сухім кліматам, дзе дажджы з'ява нячастая. І гарадская інфраструктура да паводкі аказалася не гатовая. Як стыхіі давалі рады мясцовыя жыхары, а таксама нашыя суайчыннікі, у якіх Дубай – папулярны турыстычны кірунак, у наступным матэрыяле. Вуліцы ператварыліся ў сапраўдныя рэкі. Вадою заліло дамы, офісы і гандлёвыя цэнтры. Аб'яднаныя Арабскія Эміраты перажываюць адну з наймацнейшых у сваёй гісторыі паводак. Аўтамабіль тут не дасць рады. Перасоўвацца можна толькі на чаўнах. Мянчук Андрэй, які жыве ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, такога дажджу тут яшчэ не бачыў. Выданню «Зеркала» беларус расказаў, што на першым паверсе гасцявога дому, дзе ён жыве, вада заліла падлогу і не сыходзіла некалькі гадзінаў. Выглядае ўсё навокал, нібы нояў каўчэг. Прэвентыўных захадаў не было, але з раніцы шмат каму, хто працуе офлайн, сказалі сядзець удома, адмянілі заняткі ў школах і універсітэтах. Нельга скарыстацца службою дастаўкі, таксі. Я жыву ў цэнтры гораду. Кавярні побач зачыненыя, як і крамкі. Аэрапорт Дубаю, які лічыцца другім паводле загружанасці лётнішчам у свеце, моцна абмежаваў сваю працу. Шмат якія рэйсы адмененыя альбо моцна затрымліваюцца. Праз надзвычайную сітуацыю самалёт кампаніі «Белавия» мусіў зрабіць пасадку не ў Дубаі, а ў іншым горадзе. Рейс, который летел на Дубай, он сел в Фуджейре. Фуджейра уже будет в Дубае.
Во сколько это произойдет, то есть пока неизвестно, во сколько вылетит рейс из Дубая. Поэтому надо ожидать информацию. Там перегруженный аэропорт, поэтому в порядке вылетов будет информация дополнительно. Следите через сайт табло вылета-прилета. Хоць найбліжэйшым часам надвор'е ў арабскіх эміратах мае змяніцца, у беларускіх турыстычных фірмах не раяць спяшацца ляцець туды адпачываць. Это достаточно для них нетипично, поэтому, не могу вам сказать так наверняка. У нас сейчас есть вопросы вообще с ближайшими датами Fly Dubai, в принципе, как будут лететь, и там вот вопросы по местам на рейсы для новых туристов. Арабцы там не вылетают, туристы застревают и отсюда отменяют. У нас завтра люди не вылетают, поэтому подождите немного. МЗС Беларусі заклікаў тых беларусаў, якія ў звязку з паводкай апынуліся ў экстрэннай сітуацыі, звяртацца па дапамогу ў Генеральнае консульства Беларусі ў Дубаі. Дамініка Кунцевіч, Белсат.